Всем вітаю, з вами зноў Роман Орлоў, і сёння мы працуем з культавай беларускай песняй, якая стаіць шмат у каго на тэлефоне ў якасці званка, і гэта песня легендарнага праекта Крамбамбуля, якая называецца «Абсент». Французы кажуць «C'est la vie». Я буду жить, и ты живи. Успомним мы кавярню гэту і пах расстання і абсенту. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо цвітуць парасоны пад летнім дажджом. Усё летуценна і веры няма сабе. Усё нереально, нібыта ў сне. Ночная кавярня, огни в окне и вода расстання, полынный напой, абсент. Мы сыграем ее в оригинальной тональности до мажор и заодно разберем цікавыя моменты, звязаныя з ритмикой. Глядзіце, сёння упершыню мы прааналізуем такое паняцце, як мутон. Мутон – гэта калі мы іграем акорд, але ён як бы крыху прыглушаны такі. Гэты прыём часта выкарыстоўваецца ў музыцы хэві-метал, у музыцы хард-рок і, ў прынцыпе, у розных іншых стылях дазіравана. Але чым нам цікавая песня «Абсент», мы пастараемся пабудаваць кантраст рытмічнага малюнка. Куплет у нас будзе гучаць вось так. А припев у нас будзе гучаць полным боем. І такім чынам вы здолееце, валодаючы толькі адным інструментам, акустычнай гітарай, стварыць такое, як бы прикольнае, дынамічнае, такое аркестровае амаль што гучанне. Вось, гэтая песня выбрана таксама не выпадкова, таму што нават пачаткоўцы, тыя з вас, хто не валодае інструментам зусім, здолеюць, як і ў выпадку з песняй «Простыя словы», гэтую песню вельмі хутка асвоіць. Тут нават 10 хвілін не спатрэбіцца. Можно за 8, я думаю. Нам спатрэбіцца 4 акорды. Яны аднолькавыя і в куплеце, і в припеве. Гэта акорд до мажор. Яшчэ раз. Гэта до мажор. Гэта акорд ля мінор. Гэта акорд ля мінор АМ у базавай камплектацыі. Гэта акорд рэ мінор. Гэта акорд рэ мінор ДМ у базавай камплектацыі. І гэта акорд соль-мажор. Соль-мажор. Аднолькавыя, адны і тыя ж 4 акорды і ў куплеце, і ў припеве. Як бачым, гэтая песня ідзе таксама без барэ. Таму рэкамендую яе дадаць такі як бы у базавы пакет, каб зразумець, атрымліваецца у вас ці не атрымліваецца. Менавіта для таго, каб вы раслі хутка у гэтай новай для вас справе, альбо развіваліся, калі вы ўжо маеце пэўны ўзровень, я прапаную такі алгарытм. Вы ствараеце відосы, допустим, по песні «Абсент», я попрошу вас стварыць 2 відосы. Адзін вось з такім рытмічным малюнкам, зняць вельмі буйным планам вот адсюль, каб я мог унесці карэктывы па пастаноўцы рукі, па трыманні медыатара і па вот этом прыёме, пра які мы сёння гаварылі ўпершыню, які называецца мутон. Гэта першы відос працягласцю 10, 20, 30 секунд. Дастаткова, каб я даў зваротную сувязь.
Другі відос гэта больш класічны рытмічны малюнак, які я прапаную выкарыстоўваць у прыпеве песні «Абсент». Той же самы прынцып, асобны відос, які дазволіць мне адсачыць вашу тэхніку і внесці карэктывы для того, каб усё было якасна і быў паступовы рост. Тыя з вас, хто паспяшаюцца і будуць першымі, магчыма, атрымаюць ад мяне нейкія калядныя падарункі, скажам, я магу онлайн альбо нават офлайн у межах гэтай праграмы адзін раз з вами сустрэцца за бясплатна. Чакаю. Вяртаемся да рытмічнага малюнка куплета. Ставим вот тут вот подушечку, вот тут вот подушечку нашей долони, ставим близко до порожка и крыху притискаем, але не моцно. Каб гук пайшоў вось такі вось як бы не вот такі, а вот такі. Гэты прыём называецца мутон, ён даступны нават пачаткоўцам. Увесь час играем 8 нотами, так вот пум-пум-пум-пум-пум, и ставим один акцент, отпускающий вот тут подушечку, отрымливается такой эффект. То бок кожный четвертый удар подушечку отпускаем. И ідзе такі, як бы, у стилі такой старой музыки. Элвис Пресли часто выкарыстоўваў такія прыёмы, 50-е, 60-е, такія стиляжныя як бы прыёмы, і в прынцыпе кліп на гэтую песню такі таксама легендарны, адзін з самых такіх, які паглядзела шмат людзей, ён таксама ў такім стыляжным стылі. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Гэты кліп і ўвогуле праект «Рамбамбуля», першы альбом, гэта прыклад такога якаснага, сапраўды галівудскага падыхода да беларускага шоу-бізнеса, таму што я памятаю, наколькі было ўсё якасна зроблена з самага пачатку. Ганна Вольская прадюсіравала «Светлая памяць», запіс адбываўся ў Польшчы, вельмі якасна гучыць. Кліп, ён таксама ў гэтым такім стиляжным рэтра-стылі. Ён фактычна ЧБ. Акторы играют там, ну, таких неких чуваков и чувих с такого бамонда, нібыта французскага. Вольскі выкарыстоўвае некаторыя фразы з французскай мовы. Все это дае якаснае, цельнае такое, ну, адчуванне канцэптуальнай метафоры, калі б так можна было сказаць. І таму я лічу гэтую песню, гэты праект і гэты кліп я лічу адным з самых таких эталонных прадуктаў беларускага шоу-біза за апошнія 100 гадоў. Працягваем разбирать куплет. Про бой уже поговорили. Ля минор, ре минор, соль мажор. Без баре, звяртаю вашу увагу, гэтая песня доступна нават дзяўчынкам з даўгімі ногцямі, пазногцямі. Доходим до припева, аккорды не меняются, и тут вертаемся до алгоритма, які з кожнага занятка перетекае такой чырвонай ниткай. Гэта калі рука у працэсе рытмічнага малюнка, які называецца бой, увесь час нібыта на шарніры ходзіць, як быццам бы стрелка у гадзінніка. Выглядае гэта вось так. І зараз выканаем куплет-припев, каб вам стало больш зразумела. У гэтай песні Лявон Артурович па-майстэрску выкарыстоўвае некаторыя вставкі з французскай мовы. Я, конечно, двойчы філолог па адукацыі, але мне крыху
Крыху складана будзе выканаць першы куплет пакуль што, таму я выканаю трэці. Французы кажуць селяві. Я буду жыць і ты жыві. Успомнім мы кавярню гэту і пах расстання і абсенту. І пераходзім на бой. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад летнім дажджом. Усё ли тут ценна і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне. Ночная кавярня, агні ў акне і вода расстання, палынны напой, абсент. Вось, як я вже сказав, гэта песня выбрана не выпадкова, яна безумоўна ўваходзіць у залаты фонд таго, што ну просто must have каля вогнішча, каля каміна за сяброўскай сустрэчай, тым больш што хутка для нашых стомленых душаў будуць калядныя гэтыя сустрэчы. Не прапускайце калядныя сустрэчы, бярыце гітару, бярыце 2 гітары з сабой, сустракайцеся з сябрамі, з сяброўкамі, знаёмцеся з новымі людзьмі, трэба рухацца наперад і, натуральна, спяваць беларускія песні. Я вам у гэтым дапамагу. А цяпер крыху такого каляднага джаза, уявім сабе кантрабас, гэта будзе якраз у эстэтыцы гэтай песні і праспяваем яе вось так. Усё ли тут ценна, нібыта ў сне, ночная кавярня, агні ў акне і вода расстання, палынны напой, абсент. Усё ў жыцці не назаўжды. Мінаюць летнія дажджы. Усё знікае, всё мінае. Тугою вернецца кахання. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо цвітуць парасоны пад летнім дажджом. Усё ли тут ценна і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне. Ночная кавярня, агні ў акне і вода расстання, палынны напой, абсент. Усё ли тут ценна, нібыта ў сне. Ночная кавярня, агні ў акне і вода расстання, палынны напой, абсент. Сябры, калі б вы хацелі навучыцца разам са мной крыху джазаваць і рабіць нейкія такія вось джазавыя вінтажныя апрацоўкі беларускіх песень, пішыце менавіта з гэтым запытам. Будзем разбіраць джазавыя лічбоўкі акордаў, зоймемся гармоніяй і будзем хутка імкліва расці для таго, каб здзіўляць не толькі арыгінальным гучаннем, але і якаснымі апрацоўкамі.